зовуць Мікола Дзюдок. Я былы палізняволены, знаходзіўся за кратамі з 2010 па 2015 год за ўдзел у анархісцкім руху. Пабываў у 5 ці 6 калоніях і 4 турмах у Беларусі. Год правёў у адзіночнай камеры. Я быў абвінавачаны ў сімвалічных акцыях прамога дзеяння, якія прайшлі ў Мінску ў 2009-2010 годах, былі зроблены ад імя анархісцкага руху. Гэта была атака на казіно Шангрі-Ла элітнае, якое было закіданае лямпачкамі з фарбай. Гэта быў разбіццё шыбы ў доме прафсаюзаў ў знак пратэсту супраць афіцыйных прафсаюзаў беларускіх, якія не спрыяюць барацьбе працоўных за свае правы, а наадварот яе спыняюць. Гэта было несанкцыяніраванае шэсце міма ля беларускага генштабу, падчас якога на тэрыторыю генштабу Беларусі была закінутая дымавая шашка. І я быў абвінавачаны па гэтых трох эпізодах, віны свае не прызнаў. Не магу сказаць, што нас прынялі ўжо зусім там ні за што абсалютна, і не магу сказаць, што нас прынялі за выбары, пад выбары. У нас сітуацыя была іншая, справа тым, што ў 2010 годзе наш анархічны рух як бы адчуваў пэўны ўзрост, акцыі мелі рэзананс у СМІ, быў колькасны рост, і ён пачаў ствараць патэнцыйную небяспеку для дзяржавы, яны гэта зразумелі, і пасля асабіста громкай акцыі, якую на сябе таксама ўзялі анархісты, гэта падпал расійскай амбасады, пасля якога выбухнуў дыпламатычны скандал. Пасля гэтага вырашылі, што па гэтаму руху трэба прайсціся катком рэпрэсій. Справе у доказах супраць мяне не было ані адбіткаў пальцаў, ані ў аднаго выніку экспертызы, які б сведчыў супраць мяне. Самая справа была пабудаваная на і ўжо сведчаных людзей, якія самі ўдзельнічалі ў гэтых акцыях. Яны пагадзіліся мяне гаварыць, каб самім стаць сведкамі. У выніку яны ўдзельнічалі, яны былі сведкамі. Я свой удзел адмаўляў, я стаў абвінавачаны. Ну а наконт такой самай грубай, такой крычачай фальсіфікацыі, гэта можна сказаць, была у справе былі паказанні так званага скрытага сведкі, які ўвогуле невядома, хто это такой. Нібыта я з гэтым чалавекам калісьці сустракаўся і казаў яму, што я вось раблю тое, тое і тое, і нават казаў, што я раздумаю аб сумесных дзеяннях з маладым фронтам наконт там нейкіх беспарадкаў на мітынгах. Але прыкол у тым, што такой сустрэчы ўвогуле не было, і такого чалавека я нават не знаю. То бок гэта проста плод фантазіі следака для таго, каб падмацаваць доказную базу, якая ўвогуле была нулёвая. Калі папрасілі гэтага сведка выклікаць у суд, канешне ж, яго не выклікалі. Ось, таму што вся гэта історыя як бы прыдумана ад пачатку да канца, калі б нават яны прыслалі нейкага левага чалавеку, пачалі задаваць яму пытанні, канешне, ён бы пасыпаўся. Калі б я пачаў задаваць яму пытанні, калі мы сустракались, дзе это было, што, ну, канешне, не вытрымала б ніякай праверкі. Для палітвязня прэсінг пачынаецца роўна з той хвіліны, як ён перашагнуў парог гэтага завядзення. То бок ты прыязджаеш у нейкую калонію, там ужо да твайго прыёму падрыхтаванае начальства, зэкі, сукі так называемыя, гэта зэкі, якія працуюць з адміністрацыі у адкрытую, казлы, завхозы, блатныя чырвоныя, калі яны ўжо, скажам так, заряжаныя адміністрацыя, я тут ўжо, прабачце, жаргон выкарыстоўваю, яны ўжо заряжаныя адміністрацыя, на то, каб ты прыехаў і што з табой рабіць. Заданні могуць быць розныя ў залежнасці ад аператыўнай неабходнасці. Гэта можа быць проста збор інфармацыі пра цябе, гэта можа быць проста прыглядванне за табой, з кім ты стасуешся, што ты чытаеш, з кім размаўляеш, на якія тэмы размовы ідзеш, а можа быць і прэсінг, то гэта можа быць і ў выглядзе мелкіх правакацый, каб проста цябе раздражняць, не даваць табе спакой, проста каб ты знаходзіўся ўвесь час у стане нейкага узбуджэння і быў лёгка табе было зрабіць нейкую глупасць у такім стане, сарвацца, падацца на правакацыі і гэтак далей. А ці гэта можа быць жорсткі варыянт, ты проста заходзіш, напрыклад, цябе б'юць пад нейкім там прадлогам з нейкай нагоды, проста выдуманы. Турэмныя правілы так пабудаваны, што выдумаць ёй лёгка. Это што датычна нефармальна прэсінга. Але ПВР, правілы ўнутранага распарадку, яны так пабудаваныя, што чалавека можна запрасаваць летні да смерці цалкам у рамках закона, і ўсё будзе абсалютна законна, і ніякі праваабаронцы ніхто не падкапаецца.
То бок, напрыклад, калі ў цябе брудны абутак, ці ў цябе расшпілены гузік на твоей робе, ці ты не голены, ці мусарам падалося, што ты не голены, то на цябе складаецца дакумент, які называецца акт аб правапарушэнні, і гэты дакумент прадстаўляецца начальніку атрада, а потым ён збірае яшчэ дакументы ў папачку, ідзе з гэтымі дакументамі да начальніка калоніі ці турмы, залежна ад таго, дзе ты знаходзішся. Цябе вядуць на так званыя крэсбіны, гэта называецца дысцыплінарная камісія, дзе цябе выпісваюць пакаранне, пачынаючы ад пазбаўлення спаткання, пазбаўлення перадачы, сканчаючы ШИЗА, штрафным ізалятарам. Ну, у маім выпадку гэта амаль заўсёды былі ўжо ШИЗА. Даецца цябе 10 сутак у чулане. Як бы умовы там такія, калі гэта турма, гэта просто падвал, калі гэта зона, то гэта асобны барак, умовы там вельмі дрэнныя. Пераказваць умовы ШИЗА – это асобная тэма, просто там вельмі холадна і спіш на досках увесь час і нікуды не выводзіць. 10 сутак ты в бетонным чулане. Ось. І трымаць яны табе там могуць колькі заўгодна, просто трэба кожныя 10 сутак выводзіць тебе на новую камісію, дакідваць табе новае парушэнне. Выдумваць гэта парушэнне прасцей за проста. Іх нават не трэба выдумваць, ты ж, напрыклад, ты абавязаны вітацца з кожным мусарам гражданін начальнік. Да? То бок, калі ты так не зрабіў у нейкі дзень, то табе просто накінуць яшчэ тэрміну. А нават калі зрабіў, ну, мусар все равно напіша акт, і каму паверыць начальнік калоніі? Конечно ж, яму, а не табе, што ты будзеш апраўдвацца. Ось я агулам правёл у штрафным ізалятары за свой тэрмін паўгады. Таксама існуе так званае ПКТ, памяшканне камернага тыку, куды змяшчаюць на тэрмін да 6 месяцаў. Дарэчы, у кнігі «Фарбы паралельнага свету» цэлы артыкул, цэлая эсэ прысвечана ШИЗА, там все падрабязнасці распісана. ПКТ на тэрмін да 6 месяцаў, там трошкі лепшыя умовы, выводзяць на прагулку, даюць матрас на ноч, ужо не так мёрзнеш, можна кнігі, газеты, ўсё астатнє. У ШИЗО табе нельга нічога, акрамя тваіх туалетных прыналежнасцяў і твоей робы. Далей, пасля ШИЗА цябе могуць адправіць у крытую, гэта так званы турэмны рэжым, дзе збіраюцца самыя, як бы лічацца, злосныя крымінальнікі, якія не падпарадкоўваюцца правілам, альбо зэкі, якія тым ці іншым чынам уступілі ў канфлікт адміністрацыі. Там вельмі жорсткі рэжым, не дазволена ні спатканняў, ні перадач, камерная сістэма, если калі калонія гэта лагер, гэта свежае паветра, то там камерная сістэма, ты сидзіш там на тэрмін да 3-3 гадоў. То бок 3 гады ты сидзіш з аднымі тымі ж людзьмі ў камеры, гэта ад 3 до 12 чалавек у камеры. Вось, нічога табе нельга, тэлевізор табе звычайна нельга, рэжым жорсткі, рэчаў ніякіх нельга, ты проста сидзіш. Укрыта я правёў 2,5 гады са свайго тэрміну. Таксама, як вяршыня нефармальнага метаду прэсінгу, гэта скарыстанне нефармальнай турэмнай іерархіі, так званай петушынай касты, куды трапляюць зэкі. Петушына каста – гэта асобная сацыялагічная з'ява, якая таксама ў кнізе прааналізавана. Гэта каста недатыкальных у турме, якая шчыльна асацыюецца з гомосексуальнасцю, што нібыта гэта людзі апушчаныя, яны альбо згвалтаваныя, альбо яны гомосексуалы, хаця насамрэч гэта, канешне, не так. Гэта людзі звычайна такімі не з'яўляюцца, они просто трапілі ў гэтую касту альбо за парушэнне нейкіх турэмных табу, альбо за тое, што распавілі нешта лішняе пра сваё інтымнае жыццё на волі. Сутнасць гэтай касты складаецца ў тым, што ў гэтага чалавеку з таго моменту, які ён натрапіў, няма гонару, няма годнасці, яго любы можа зняважыць, любы можа пабіць. Ім звычайна даюць жаночыя імёны, то бок гэта мужчына часам сталага веку, яго ўсе жаночым імён называюць. Вось, гэтыя людзі выконваюць самыя брудныя працы, звычайна чысцяць туалеты. Вось, і звычайны зэк не можа да яго датыкнуцца, не можа мець з ім ніякага фізічнага кантакту, акрамя сексуальнага. І яму не дазволена карыстацца агульнай пасудай, агульнай мэбляй, агульнымі рэчамі. То бок я, напрыклад, магу нешта даць пеўні, ён мне не можа нічога даць, таму што калі я вазьму ад яго нешта, ці нешта, ці, як кажуць, зэкі закантачу з ім, то я сам аўтаматычна трапляю ў гэтую касту. Ось, гэтыя парадкі існуюць, яны успрымаюцца абсалютна нармальна, як фармальныя, як правільныя, як зэкамі, так і адміністрацыі. Адміністрацыя спрыяе таму, каб гэтыя парадкі падтрымліваць, бо яны спрошчаюць кантроль над зэкамі. Адміністрацыя праз сваіх чырвоных блатных, не ўсе, канешне, блатныя такі, але пераважная большасць, яна мае магчымасць кожнага зэка загнаць у гэтую касту. Звычайна, гэтая каста складаюць 3-5% ад насельніцтва калоніі. Вось, яны вельмі терпяць, але і гэтыя людзі, хаця 3-5% складаюць, але большасць усіх самазабойстваў у калоніі прыходзіцца менавіта на людзей з гэтай касты. Існуюць ўжо прыклады ў Беларусі, калі, карыстаючыся вось гэтымі нормамі, гэтымі табу,
рытуальнымі дзеяннямі мусара заганялі палітычных зняволеных у гэтую касту для таго, каб зрабіць іхняе жыццё невыносным. Вось гэта што датычна прэсінгу. Зноў жа, звычайна зэка не пазбаўляюць перадачу. Звычайна у многіх зэкаў нават няма каму іх слаць. Бо сядзяць людзі, хтосьці без бацькоў, кагосьці жонка кінула, гэта звычайная гісторыя, калі ён сеў. Сябры звычайна ўсе кідаюць палізняволеным нашмат лепш у гэтым плане, ім ёсць каму слаць перадачы, але ім звычайна іх якраз такі забараняюць. Напрыклад, я са сваіх 5 год перадачы стабільна атрымоўваў, ну, у лепшым выпадку першы год. Увесь астатні час я атрымоўваў бандэролі пару разоў на год, і тое, калі іх дазвалялі. Ну, бандэроль да 2 кілаграмаў, акрамя там 10 шакаладак, якіх табе там на тыдзень хопіць, табе нічога туда не павадзеш. Таксама ёсць атаварка, але калі ты злоснік, злоснік это так званы злосны парушальнік усталяванага рэжыму адбывання пакарання. Гэта бюракратычная фармулёўка, заюхаваецца тое, што калі табе напісалі больш за 3 парушэнні, ты залічаешся ў злоснікі. Табе з гэтага дня нельга наведваць культурныя мерапрыемствы ў калоніі, табе нельга вельмі-вельмі шмат чаго, табе ўрызаюцца свіданкі да адных сутак, калі это доўгатэрміновае спатканне, і табе абмяжоўваецца тое, наколькі ты можаш купіць ежы ў лаўцы, у краме зонаўскай, да адной базавай велічыні. То бок, калі ты яшчэ не курыш, гэта яшчэ туды-сюды. Адна базавая велічыня ў месяц, ну, нешта хоць можна там прысмаку які. Калі ты паліш, канешне ж, то акрамя цыгарэт, там прымы самых танных, ты нічога не купіш. Ну, я быў абмежаваны ўжо там праз, таксама праз год максімум. Я ўжо быў злоснік, і весь астатні свой тэрмін атаварваўся ў месяц на адну базавую велічыню. Я скрываўся, таму што мяне менты пасадзілі ў халодную хату, у якой я, папытаўшыся праспаць ноч, у яй было ноччу вельмі-вельмі холадна, я там скрыўся. На жаль, усё пашло не зусім так, як я планаваў, і не атрымалася скрыцца дастаткова добра, каб нацекло дастаткова крыві, і страціў дастаткова крыві, мяне шпіталізавалі. Мяне, на жаль, абнаружылі, і гвалтоўна забралі ў мяне лязо, я паспеў толькі парэзаць абедзве рукі і жывот, і забралі лізо, адразу забілі наручнікі, прашманалі, павялі ў дворык, і толькі потым выклікалі лекара, які мяне перамотаў. То бок, іх, першае, што іх цікавіла, гэта тое, дзе я знайшоў лізо, канешне ж, я ім гэтага не сказаў, як я пранёс лізо. І другое, што іх только, ўжо не другое, нават дзясятае, што іх цікавіла, гэта прычыны, па якім я ўскрываўся. Яны мяне падманулі, яны фактычна амаль што паабяцалі мне, што, ну, фактычна прымым тэкстам паабяцалі, што перавядуць мяне ў іншую хату штрафнога ізалятара, але яны не перавялі, і я папытаўся ўскрыцца ў другі раз. Ужо калі мяне завялі, я папытаўся разбіць лямпачку ў хаце, калі я пачаў гэта спрабаваць рабіць, яна была за рэшочына, канешне жа, як ўсё шкляная ў штрафным ізалятары. Яна была зарэшочана, і мне мусара не далі гэта зрабіць. Калі они пабачылі, што я гэта раблю, яны ламіліся ў хату і зноў закавалі мяне ў кайданкі. І калі я ўжо пачаў толькі зразумеў, што моя, так бы мовіць, бітва гэтая прайграная, я лёг спаць, і ўжо тады, калі я толькі сіснуў, яны прыйшлі, знялі з мяне кайданкі. Смотрящая так званого за зоной пасадзілі ў ШИЗА і ягоных двух спадручных. Пасадзілі просто так, аб'ясніўся, што ты сядзіш за тое, што дзедок скрыўся. То бок, ну, відавочна было, каб ён мяне там узненавідзіў. Але, не ведаю чаму, з гэтага нічога не атрымалася, я яго потом сустрэў у зоне. Ён хацеў паразмаўляць з ім. Ён не стаў са мной размаўляць, прабурчаў мне, што і пашоў сабе далей. То бок, не было там ніякіх спробаў гвалту ці чагось астатніх. Калі Зміцера Дашкевіча раскруцілі па 411 артыкуле, я зразумеў, што гэта можа адбыцца з іншымі палітвязнямі, і я распачаў галадоўку ПКТ ПК-17 пад спатрабаванняў адмініць з артыкулу з крымінальнага кодэкса 411 артыкул. Патрабаванне гэта выканана не было, 411 артыкул не адмінілі. Я прагаладаваў тыдзень, і, на жаль, на волі я не знайшоў належнай падтрымкі гэтай галадоўцы. Я хацеў, каб яна трапіла ў прэсу, і яе падхапілі па жаданню іншыя палітвязні. Гэтага не адбылося, і я зразумеў, што, ну, вельмі доўга я так не працягнуў, ужо пачаліся праблемы са здароўем, і праз тыдзень я спыніў галадоўку.